Французы ў Менску. Лукашенко заявіў, што сам Макрон выйшаў на сувязь і папрасіў накіраваць у Беларусь свайго асабістага даверанага прадстаўніка для закрытых перамоваў. Па словах Лукашэнкі, ужо ў бліжэйшыя дні ў Менск прыбудзе чалавек, які мае поўны давер французскага прэзідэнта. І гэта адбываецца на фоне найбуйнейшага крызісу бяспекі ў Еўропе за апошнія дзесяцігоддзі. Больш за тое, Лукашенко адкрыта заявіў, што Еўропа павінна самастойна вырашаць свой лёс без указанняў з Вашынгтона. Фактычна прагучаў заклік да новай архітэктуры еўрапейскай бяспекі, дзе ключавыя рашэнні будуць прымацца не за акіянам, а ў самой Еўропе. І яшчэ адна знакавая заява. Лукашенко зноў нагадаў пра беларускі калій і адзначыў, што было б добра аднавіць яго экспарт праз Літву. І гэта ўжо не проста эканоміка, гэта сігнал аб магчымых новых перамовах паміж Менскам і Еўрапейскім Саюзам. Што гэта значыць? А гэта значыць наступнае. Калі інфармацыя пацвердзіцца, мы назіраем пачатак новага этапу дыялогу паміж Беларусю і адной з галоўных дзяржаў Еўропы. Праз 4 гады жорсткай ізаляцыі заходнія краіны ўсё часцей вымушаны шукаць каналы кантакту з Менскам. А галоўнае пытанне цяпер такое. Ці стане Беларусь адным з ключавых элементаў будучай сістэмы бяспекі ў Еўропе? Бліжэйшыя тыдні могуць даць адказ, які зменіць палітычны ландшафт усяго рэгіёна.